Ты зноў завітаў да нашага пакойчыку, дарагі сябра. Заходзь, уладкоўвайся. Мы заўсёды табе радыя. А кніга ўжо абрала сённяшнюю гісторыю. Ты завітаў якраз своечасова. За вакном лёгкі шум гораду, які не ўмее засынаць. Недзе далёка мерна адбівае гадзіннік. Ціха шамацяць старонкі старой кнігі. І гісторыя ўжо чакае, каб яе прачыталі. Памятаеш, калісьці людзі пісалі адно аднаму сапраўдныя лісты. На паперы, доўга думалі, выпраўлялі, перапісвалі набела. Звычайна гэта былі доўгія лісты, шчырыя, важныя. Бо калі ўжо ўклаў столькі высілкаў, наўрад ці станеш марнаваць іх на пустыя словы. Дык вось, сённяшняя гісторыя пра адзін такі ліст. Чалавеку было вельмі важна яго напісаць. Ён доўга падбіраў словы, нешта выкрэсліваў, пачынаў нанова, зноў пісаў. Пачуцці былі моцныя, думкі важныя, і кожнае слова знаходзіла сваё месца, сваю вагу. Ён пісаў, пісаў, пісаў. А калі паставіў апошнюю кропку, акуратна склаў аркушы, паклаў іх у канверт і схаваў у кішэню паліто. Бо ў тыя часы, каб адправіць сапраўдны ліст, трэба было дайсці да пошты, купіць марку, апусціць канверт у паштовую скрыню. У той дзень чалавек проста не паспеў. Заўтра, падумаў ён. Галоўнае ўжо зроблена, ліст напісаны. Але і заўтра знайшліся справы. Потым былі выходныя, потым святы, потым яшчэ больш працы, потым адпачынак, а потым было жыццё. І ліст так і застаўся ў кішэні старога паліто. Міналі гады. Чалавек пераехаў, змяніў дом, змяніў горад. Можа, нават стаў крыху іншым чалавекам. Падчас аднаго з пераездаў ён разбіраў старыя рэчы. Узяў у рукі тое самое паліто, хацеў ужо выкінуць яго. І раптам у кішэні нешта зашамацела. Ліст. Той самы. Неадпраўлены. Адправіць яго цяпер было ўжо нібы няёмка. Хаця, хто ведае, можа, яшчэ не позна. Ён паклаў ліст дома, а паліто выкінуў. Цяпер ліст заўсёды быў на відавоку. І спачатку гэта раздражняла. Кожны позірк вяртаў успаміны. Пра людзей, пра падзеі, пра пачуцці і пра самого сябе, таго чалавека, якім ён быў у дзень, калі пісаў гэтыя словы. Трэба ўжо нешта разбіць. Ці адправіць, ці спаліць, вырашыў ён. І зноў нічога не зрабіў. Дзіўная рэч. Пасля гэтага рашэння ліст перастаў раздражняць. Цяпер ён выклікаў толькі лёгкі смутак і ціхую настальгію. Нібы сам ужо стаў часткай гісторыі, такой жа важнай, як і словы, што былі напісаныя ўнутры. Хутчэй за ўсё, ніхто ўжо даўно не чакаў гэтага ліста. А можа, яго ніколі не чакалі. Але ў доме яго аўтара і ў ягоным сэрцы для гэтага канверта знайшлося сваё асаблівае месца. І тады чалавек нарэшце зразумеў.
Ліст насамрэч быў вельмі патрэбны і быў варты усіх тых гадзін, усіх выпраўленняў, усіх перажыванняў. Толькі патрэбны ён быў найперш не таму, каму быў адрасаваны, а таму, хто яго калісьці напісаў. Вось і ўся гісторыя на сёння. Старая кніга павольна закрываецца. Але ў ёй яшчэ засталося шмат старонак і шмат гісторый, якія толькі чакаюць свайго вечара. Таму вяртайся зноў да новай гісторыі і да новага вечара разам з намі. Дабранач, дарагі сябра. Да сустрэчы.